У Беларусі ўжо прагрымела цукровая справа, калі сілавікі разварочвалі самалёт Белавія, малочная, калі арыштавалі памочніка Лукашэнкі Ігора Брыло. Ну а цяпер сталі вядомыя падрабязнасці яшчэ адной крыміналкі, на гэты раз шыннай. Афіцыйныя медыа сціпла паведамляюць, што ў Мінску асудзілі 9 чалавек, якія працавалі топ-менеджарамі прадпрыемстваў Беларусі і Расіі, звязаных з шыннай галіной, і ўсім паставілі ў віну атрыманне і дачу хабараў, пасярэдніцтва і перавышэнне службовых паўнамоцтваў. Схема працавала з 2017 года, і за гэты час агульная сума хабараў склала каля 7 мільёнаў даляраў. Адметна, што ані прапаганда, ані сілавікі не называюць імёны фігурантаў і назвы прадпрыемстваў, хаця маштабы карупцыі тут неверагодныя. Але, як заўважыў партал «Зеркала», гаворка падобна ідзе пра гендырэктара Белшыны Андрэя Бунакова. Яшчэ ў лютым 23 года Лукашенка асабіста паведаміў пра затрыманне гэтага начальніка. У выніку экс-гендырэктару шыннай фабрыкі, а таксама генеральнаму дырэктару тавараправадной сеткі, якога прызналі кіраўніком арганізаванай групы, далі па 14 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму і 225 тысяч беларускіх рублёў штрафу. Астатнім жа 7 фігурантам прызначылі ад 3 до 8 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму са штрафамі ад 45 і до 225 тысяч беларускіх рублёў.